Зноўку недасведчаныя беларусы не любяць Сталіна, а ён жа ім бедным тэрыторыю падарыў, пряма з сэрца па-бальшавіцку. Бо да яго, як вядома, тут жылі толькі вожыкі і гусі, ніякіх беларускіх зямель, ніякай БНР, ніякага народа, адна пустэча, балота і пару вясковых духаў. Але калі хоць раз зазірнуць у падручнік, а яшчэ лепш у мапу да 1919 года, то становіцца відавочна, Сталін нічога не падараваў. Спачатку забраў, потым троху вярнуў, а цяпер яго нашчадкі патрабуюць за гэта ўдзячнасці. Часткі этнічнай Беларусі бальшавікі спачатку раздалі суседзям, а потым кавалачкамі вярталі. Для прыгажосці ў газетцы «Праўда». І яшчэ адна загадка. Калі паводле той жа прапаганды беларусаў не існуе, то каму, даруйце, Сталін падараваў гэтыя землі? Вырашыце ўжо, паважаныя. Або беларусаў не існуе, або Сталін ім штосьці падараваў. Выберыце ўжо адну хлусню, бо абедзве разам гэта ўжо не прапаганда, а дыягназ.